Гарячая барацьба. Ратаўнікі Віцебскай і Гомельскай абласцей змагаліся за чэмпіёнскі тытул на віцебскай штурмоўцы. Ва Ўланавічах бабры не даюць жыцця пенсіянерцы. Гарадская інспекцыя прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя прапановвае перасяліць жывёл. З латвійскім тэкстылем можна пазнаёміцца ў Віцебску. Дні культуры Латвіі праходзяць у абласным цэнтры. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. У пытаннях аховы працы неабходна наладзіць сістэмную работу і змагацца сёння трэба не за паказчыкі, а за жыцці людзей, падкрэсліў кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў на пасяджэнні аблвыканкама, дзе разглядалі пытанне эфектыўнасці сістэм кіравання аховай працы і прафілактыкі вытворчага траўматызму. У Віцебскай вобласці за 2017 год на прадпрыемствах загінулі 16 работнікаў. 48 атрымалі цяжкія траўмы. Асноўныя прычыны парушэння працоўнай дысцыпліны, інструкцыі па ахове працы, адсутнасць папярэдняга медагляду. Павялічылася і колькасць здарэнняў з-за знаходжання на працы ў стане алкагольнага ап'янення. Тым не менш, у параўнанні з 2016 годам сёлета на прадпрыемствах рэгіёну назіраецца зніжэнне ўзроўню траўматызму са смяротным зыходам амаль на 16%. Не должны люди гибнуть сегодня на производстве. Не должны они сегодня травмы получать и увечья на производстве. И вот чисто мое мнение, если такое происходит, и происходит по вине администратора, функционера, по большому счету, надо было бы так, по жизни было бы правильно, чтобы этот человек нес этот крест всю жизнь и компенсировал за кормильца семье или там другие вопросы. Вот если бы это жесткое такое было, правильно, наверное, было бы меньше и травм, и увечий, всего. За апошнія 6 гадоў сістэму кіравання аховай працы укаранілі амаль у 4500 арганізацый прыдзвінскага краю. На мадэрнізацыю вытворчасці толькі ў 2017 было накіравана больш за 40 мільёнаў рублёў. На паляпшэнне ўмоў працы больш за 20 мільёнаў. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў даў даручэнне старшыням райвыканкамаў правесці нараду па пытаннях аховы працы ў кожным раёне вобласці, пазначыць усе праблемы і далажыць сітуацыю асабіста. Дэпартамент аховы Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі рыхтуецца адзначыць 65-годдзе з дня ўтварэння. Служба з'явілася 29 кастрычніка 1952 года і ў пасляваенны перыяд павінна была забяспечыць надзейную ахову важных аб'ектаў народнай гаспадаркі. Сёння ад супрацоўнікаў дэпартамента залежыць бяспека і абароненасць маёмасці грамадзян і арганізацый. Ім давяраюць самае каштоўнае – банкі і прадпрыемствы, кватэры, культурныя і гістарычныя каштоўнасці. І ўсё гэта дзякуючы прафесіяналізму работнікаў пад надзейнай аховай. Свой уклад падраздзяленне ўносяць і ў барацьбу са злачыннасцю. Ведомства пастаянна шукае новыя формы і метады работы, выкарыстоўвае сучасную тэхніку. Віцебскае абласное ўпраўленне дэпартамента аховы напярэдадні ладзіла ўрачыстасці з нагоды 65-годдзя. У святкаванні прынялі ўдзел ветэраны службы, прадстаўнікі ўлады і калегі-праваахоўнікі. Сотрудники охраны выполняют свой профессиональный долг на профессионально высоком уровне. За текущий год сотрудники охраны раскрыто более 300 преступлений. Задержано более 20 тысяч за нарушение административного законодательства. Выявлено более 5000 литров очагов самогоноварения. Сотрудники департамента всегда характеризуются как очень профессиональные, очень корректные. Даже, вы знаете, слово «корректные» может быть не совсем уместно, очень интеллигентные сотрудники, которые действительно четко несут свои функциональные обязанности. Наверное, не случайно наша витебская милиция столько лет держит первое место по уровню доверия граждан. Во многом в этом, конечно, и благодаря сотрудникам департамента. Лепшыя супрацоўнікі Віцебскага абласнога ўпраўлення дэпартамента аховы ва ўрачыстай абстаноўцы атрымалі граматы і падзякі ад свайго кіраўніцтва, а таксама ад абласной улады і ўпраўлення ўнутраных спраў. На ўсялякі пажарны. Ратаўнікі Віцебскай і Гомельскай абласцей змагаліся на віцебскай штурмоўцы. Турнір, у якім прынялі ўдзел больш за 70 чалавек, прымеркавалі да 80-годдзя пажарна-ратавальнага спорту. Ці атрымалася барацьба за чэмпіёнскі тытул па-сапраўднаму гарачай, ведаюць нашы карэспандэнты.
На гэтых спаборніцтвах ратаўнікі робяць тое ж, што і на службе. Толькі за кожным рухам сочаць суддзі, а лік вядзе секундамер. Дзве каманды з Віцебска па адной з Оршы, Новаполацка і Гомельскай вобласці. Усяго больш за 70 спортсменаў, ад школьнікаў да ветэранаў службы. На этих соревнованиях хотели мы собрать в первую очередь ветеранов, ветеранов органов подразделений по чрезвычайным ситуациям, ветеранов спорта, чтобы те, кто когда-то внес свой вклад в развитие спорта, в популяризацию, между собой пообщались, посмотрели, куда движется спорт сегодня, кто пришел на их место. Дружеский турнир для того, чтобы все получили удовольствие. Дыстанцыю праходзіць па 2 чалавекі. Каб стаць лепшым, трэба паказаць спрыт гімнаста, хуткасць лёгкаатлета і сілу штангіста. Пра тое, што з агнём жарты дрэнныя, ведаюць і суддзі, і спартсмены. Для Владимира Дадзеркіна удзел у турніры двойная адказнасць. Медаль чэмпіёна свету абавязвае. Спорт тяжелый. Здесь, как говорится, надо и ловкость, и храбрость, и сила. Тренируемся мы каждый день. Сборы сборной Республики Беларусь проходят ежемесячно в Минске. Ну, конечно, хотелось бы выступить хорошо и показать, что все-таки не зря чемпион мира. Удзельнікі на старт, стрэл у паветра, усё як у вялікім спорце. Толькі ў руках атлетаў штурмавыя лесвіцы. У вокны гмахаў па такіх не забрацца, але на 3-й паверх вучэбнай вежы ўзлятаюць лёгка. Барацьба за долі секунды, як на рэальным пажары. З адной толькі розніцай. Тут вырашаецца лёс узнагарод, там чалавека. Пожарно-спасательный спорт, он профессиональный. Он идет вместе с профессией, или профессия идет вместе с ним. Еще в 19 веке уже были фотографии, определенные исторические высказывания и факты. То, что тогда уже бегали по штурмовке в Витебске. Сколько лет пожарной службе, столько лет этому и спорту, и так можно сказать, выразиться. И я думаю, что на сегодняшний день элементы пожарного спорта – это элементы боевой работы. Той, которой встречаемся мы, работая на пожарах, спасая людей, спасая имущество. Упершыню турнір «Віцебская штурмоўка» ладзіўся год таму ў рамках святкавання 20-годдзя стварэння пажарнага аварыйна-выратавальнага атрада «Віцязь». У агульнакамандным заліку тады перамаглі юбіляры. Сёлета рэнамэ фаварыта «Віцязі» пацвердзілі. Залатыя медалі застаюцца ў горадзе над Дзвіной. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. Працягваем выпуск. На ўскрайку Віцебска ва Улановічах бабры не даюць жыцця пенсіянерцы. За 2 гады грызуны ператварылі сад у вырубку. Верагодна, паўводныя мігранты з'явіліся тут з заходняй Дзвіны, якая знаходзіцца непадалёк. Бурную дзейнасць непрыемных суседзяў паспелі ацаніць эколагі і параілі гаспадыні закапаць бабровыя хады і выхады. Але жывёлы пакідаць аблюбаванае месца не збіраюцца. Што рабіць з бабрамі-захопнікамі, даведаўся Віктор Праліч. Валянціна Мядзвецкая кожную раніцу пачынае з абходу сваіх уладанняў і падлічвае нанесеную бабрамі шкоду. Кажа, што яшчэ ні разу не было такога дня, каб грызуны не натварылі спраў. Маладыя яблонькі і грушы, абляпіха, рабіна, некалькі бяроз. Вось і сёння абнесены сеткай з усіх бакоў куст парэчкі прыйшоўся даспадобы няпрошаным гасцям. Хорошая, сладкая смак. И даже мы не вырабатывали, чтобы не ходили. О, видишь, что нам пришли, обрели. Все молодые пасынки. Как жалко, гля, как все молодые позрез. Бабры жывёлы начныя, убачыць іх пры святле складана, але сляды паўсюль, нават сцежкі вытаптаны. У вайне з грызунамі, прызнаецца гаспадыня, усе сродкі добрыя, хоць у пенсіянеркі з тых самых сродкаў толькі сабака-дружок і некалькі метраў жалезнай сеткі. Адзін з кардынальных метадаў барацьбы, кажуць спецыялісты, адстрэл. Дарэчы, зараз на бабра афіцыйна адкрыты сезон палявання. Аднак у межах горада гэта не дазволена, да і бабровай шапкай сёння нікога не здзівіш. У гарадской інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя знайшлі выйсце больш гуманная бабровую пару, а менавіта дваіх убачыла Валянціна Мядзвецкая. Адловяць і пераселяць у Віцебскі зоапарк. Пакуль чакаюць афіцыйнага дазволу з Міністэрства аховы прыродных рэсурсаў. Была создана комиссия горосполкома, с компетентных служб города Витебска, которые, прежде всего приняли решение о переселении бобров в зоопарк, то есть отлова их и переселения. Для этого подключены определенные службы. Мы подготовили им уже зимовочное помещение. 30 дней они у нас будут в карантине после того, когда они к нам попадут. Мы планируем отреставрировать вольер, то есть расширить его, увеличить бассейн, потому что у нас до сих пор жил один бобер, теперь у нас появится их больше. Гаспадыні ўладанняў застаецца чакаць і прытрымлівацца прынцыпу лепш драўляная згода, чым залатая сварка. І закрыўшы вочы на нанесены ўрон, цешыць сябе меркаваннем экспертаў. Раз бабры аблюбавалі сажалку, асяроддзе тут экалагічна чыстае.
Віктор Праліч, Александр Петровецкі, навіны Віцебск. У Віцебску у абласнай бібліятэцы пачала работу выстава мініяцюрных кніжных выданняў з прыватнага збору Олега Лабачова. Сваю экспазіцыю смаленскі калекцыянер прымеркаваў да 205-годдзя вайны 1812 года і 500-годдзя беларускага кнігадрукавання. У выставе ў якасці экспанатаў прадстаўлены каля 1000 кішэнных кніг. Гэта толькі 10-я частка ад усёй сабранай калекцыі. Миниатюрные книги обладают, конечно, определенными особенностями по сравнению с книгами большого формата. Они очень удобны в использовании, они оригинальны, они и представляют из себя определенный редкий вид книг. То есть они издаются небольшими тиражами, поэтому они редки для коллекционеров. Хорошо изданная любая книга, она сегодня является в любом виде предметом искусства, а миниатюрные книги практически почти все являются предметами искусства. Выстава ўключае ў сябе як звыклыя воку памеры, так і зусім мініяцюрныя, тэкст якіх падуладны зроку толькі са спецыяльнымі прыборамі. Дарэчы, экспазіцыя ўся чытабельная. Паглядзець на бібліятэчную выставу можна да 16 лістапада. Да іншых тэм. З латвійскім тэкстылем можна пазнаёміцца ў Віцебску. У Дні культуры Латвіі ў абласным цэнтры ў выставачнай зале мастацка-графічнага факультэта Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава прадстаўлены работы студэнтаў Латвійскай акадэміі мастацтваў. Сучасны погляд на старажытнае мастацтва габелена ацаніла Юлія Устінова. Свежий погляд на старажытнае мастацтва габелена прадстаўлены ў работах студэнтаў Латвійскай акадэміі мастацтваў. З ВНУ Віцебскі дзяржаўны універсітэт плённа супрацоўнічае і сябруе некалькі гадоў. Дзякуючы консульству Латвійскай рэспублікі ў Віцебску творчыя сустрэчы праходзяць рэгулярна. Сотрудничество, оно идет своим чередом, все активнее. И с латвийской стороны, и с белорусской стороны есть намерение расширить сотрудничество с Латвией. И я думаю, что это только позитивный такой момент. Тэкстыль, як і мова, ярка характарызуе нацыю, адлюстроўвае яе каштоўнасці, вопыт і светапогляд. Тэматыка экспазіцыі разнапланавая, адлюстраванне асабістых перажыванняў і настрояў, пейзажныя замалёўкі, гістарычныя, экалагічныя і сацыяльныя тэмы. Это, конечно, вельмі такая адметная з'ява, у першую чергу дзякуючы таму, што тэкстыль вельмі яскрава характарызуе мастацтва нашай суседкі. І па-другое, канешне, гэта настолькі сучасныя і каларыстычна сабраныя творы, што нашым студэнтам ёсць проста чаму вучыцца на гэтых прыкладах. Прафесійнай школе тэкстыльнага мастацтва Латвіі крыху больш за паўстагоддзя. Актуальныя тэмы і ідэі эксперыменту увасобленыя ў розных тэхніках. Класічныя габелен, батак, вышыўка нярэдка спалучаюцца з сучаснымі прыёмамі, выкарыстаннем нетрадыцыйных матэрыялаў. Мы стараемся работать в разных материалах и разных техниках, которые подошли к концепту идеи, образу, вообще студенческой идеи, которая, эскиза, которые они сделали на бумаге. Иногда это эскизы, иногда фотографии. Почувствовать этот характер эскиза и перетранслировать свою идею в шелке или в шерсти. У экспазіцыі каля паўсотні работ. Найбольшую цікавасць у віцебскіх студэнтаў выклікалі працы, у якіх аўтары ў валокнах матэрыялу паспрабавалі распавесці сваю гісторыю. Эта выставка очень необычная. Шикарная графика здесь представлена, и все необычно тем, что это сделано из ниток. Все работы потрясающие, все очень нравится и вдохновляет. Нітка за ніткай ствараюцца гладкія і рэльефныя, тонкія і празрыстыя ці пухнатыя габелены. Сучасная эстэтыка тэкстыльнага дызайну нашых заходніх суседзяў блізкая і віцебскім мастакам. Мова творчасці зразумелая без перакладу. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. ДДТ – любимые хиты за всю гісторыю групы. 10 лістапада Лядовы палац, інфалінія МТС 712 11 11. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленне сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Сноу Макс і рулеты Маміта, салодкія партнёры прагнозу надвор'я.
Хочешь поймать лавину призов? С 23 октября по 17 декабря купи любые пирожные Snow Max, собери 6 упаковок и отправь их по адресу 220 035, город Минск, абонентский ящик 62 и получи шанс выиграть планшет, телефон, мягкую игрушку или рюкзак. Розыгрыш призов каждые 2 недели. Подробности на сайте snowmaxigра.by. У ближайшие сутки у области будет воблачное с прояснениями надворья. Ночью месцами, днем на большей части территории короткочасовые опадки, у основным дождь. Ночью и раницей у особных районах туман. Ветер паўднёва-заходний 5-10, порывы до 12 метров в секунду. Температура паветра ночью 0+5, при прояснениях до 3 градусов морозу. И днем от 2 до 7 градусов тепла. У Витебску ночью каля нуля, днем +3,5.